Добрый дзень, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вамі напішам дыктант па беларускай мове для 9 класа «Груша». Калі ласка, запісваем пасярэдзіне назву дыктанта «Груша». А зараз уважліва слухаем дыктант. У беларускіх народных песнях высокая, пакрытая белай квеценню ці ўсыпаная грушкамі, кучаравая, са срэбным веццем і залатым лісцем груша павіта незвычайнай пяшчотай і замілаваннем. Разам з тым яна магла быць калючай, сухой і балючай, а таксама белай, што на міфалагічным узроўні суадносіцца з уяўленнямі пра іншасветныя, магічныя рысы гэтага дрэва. Груша лічылася прыцягальнай як для боскіх істот, так і для дэманаў. На Беларусі расказваюць, што вобраз Божай Маці з'явіўся якраз на гэтым дрэве. На Віцебшчыне забарона сцякаць грушы матывавалася тым, што на ёй адпачывае прачыстая матка. У Польшчы алтар аднаго з касцёлаў размешчаны над камлём грушы, на якой нібыта з'явілася Божая Маці. Палешыкі лічылі, што на грушы знаходзяць дзяцей. У Балгарыі, калі ішла апрацоўка зямлі пад пасевы, грушы не ссякалі. Людзі верылі, што на дрэвах можна спакойна пакідаць калыскі з дзецьмі. Там іх не будуць турбаваць ліхія духі. Груша, чырвоны радок, першы сказ. У беларускіх народных песнях высокая, пакрытая белай квеценню ці ўсыпаная грушкамі, кучаравая, са срэбным веццем і залатым лісцем груша апавіта незвычайнай пяшчотай і замілаваннем. Запісваем у беларускіх народных песнях. У беларускіх народных песнях высокая, пакрытая белай квеценню, пакрытая белай квеценню ці ўсыпаная грушкамі, ці ўсыпаная грушкамі, кучаравая, са срэбным веццем, кучаравая, са срэбным веццем і залатым лісцем, груша апавіта незвычайнай пяшчотай, і замілаваннем. Апавіта незвычайнай пяшчотай і замілаваннем. Проверяем сказ. У беларускіх народных песнях высокая, пакрытая белай квеценню ці ўсыпаная грушкамі, кучаравая, са срэбным веццем і залатым лісцем груша апавіта незвычайнай пяшчотай і замілаваннем. Разам з тым яна магла быць калючай, сухой і балючай, а таксама белай, што на міфалагічным узроўні суадносіцца з уяўленнямі пра іншасветныя, магічныя рысы гэтага дрэва. Запісваем. Разам з тым яна магла быць. Разам з тым яна магла быць калючай,
Яна магла быць калючай, сухой і балючай. Сухой і балючай, а таксама белай. Што на міфалагічным узроўні суадносіцца з уяўленнямі пра іншасветныя магічныя рысы гэтага дрэва. Пра іншасветныя магічныя рысы гэтага дрэва. Правяраем сказ. Разам з тым яна магла быць калючай, сухой і балючай, а таксама белай, што на міфалагічным узроўні суадносіцца з уяўленнямі пра іншасветныя магічныя рысы гэтага дрэва. Чырвоны радок. Груша лічылася прыцягальнай як для боскіх істот, так і для дэманаў. Чырвоны радок. Груша лічылася прыцягальнай. Груша лічылася прыцягальнай як для боскіх істот. Як для боскіх істот, так і для дэманаў. Правяраем сказ. Груша лічылася прыцягальнай як для боскіх істот, так і для дэманаў. На Беларусі расказваюць, што вобраз Божай Маці з'явіўся якраз на гэтым дрэве. Записываем. На Беларусі расказваюць. На Беларусі расказваюць, што вобраз Божай Маці з'явіўся якраз на гэтым дрэве. Што вобраз Божай Маці з'явіўся якраз на гэтым дрэве. Правяраем сказ. На Беларусі расказваюць, што вобраз Божай Маці з'явіўся якраз на гэтым дрэве. На Віцебшчыне забарона ссякаць грушу матывавалася тым, што на ёй адпачывае прачыстая матка. Записываем. На Віцебшчыне забарона ссякаць грушу На Віцебшчыне забарона ссякаць грушу матывавалася тым, што на ёй адпачывае прачыстая матка. Што на ёй адпачывае прачыстая матка. Правяраем. На Віцебшчыне забарона ссякаць грушу матывавалася тым, што на ёй адпачывае прачыстая матка. У Польшчы алтар аднаго з касцёлаў размешчаны над камлём грушы, на якой нібыта з'явілася Божая Маці. У Польшчы алтар
алтар аднаго з касцёлаў. Аднаго з касцёлаў размешчаны над камлём грушы. Размешчаны над камлём грушы. На якой нібыта з'явілася Божая Маці. На якой нібыта з'явілася Божая Маці. Проверяем сказ. У Польшчы алтар аднаго з касцёлаў размешчаны над камлём грушы, на якой нібыта з'явілася Божая Маці. Палешукі лічылі, што на грушы знаходзяць дзяцей. Палешукі лічылі. Палешукі лічылі, што на грушы знаходзяць дзяцей. Палешукі лічылі, што на грушы знаходзяць дзяцей. У Балгарыі, калі ішла апрацоўка зямлі пад пасевы, грушы не ссякалі. У Балгарыі. У Балгарыі, калі ішла апрацоўка зямлі пад пасевы, калі ішла апрацоўка зямлі пад пасевы, калі ішла апрацоўка зямлі пад пасевы, грушы не ссякалі. Проверяем сказ. У Балгарыі, калі ішла апрацоўка зямлі пад пасевы, грушы не ссякалі. Апошні сказ. Людзі верылі, што на дрэвах можна спакойна пакідаць калыскі з дзецьмі. Там их не будут турбовать лихие духи. Люди верили, что на древах можно спокойно покидать, что на древах можно спокойно покидать, что на древах можно спокойно покидать колыски с детьми. Там их не будут турбовать. Там их не будут турбовать лихие духи. Там их не будут турбовать лихие духи. Проверяем сказ. Люди верили, что на древах можно спокойно покидать колыски с детьми. Там их не будут турбовать лихие духи. Проверяем увесь диктант. Груша. У белорусских народных песнях высокая, покрытая белой кветенью ці усыпанная грушками, кучаравая, со срэбным веццем и золотым листьем груша повита незвычайной пяшчотай и замилованием. Разом з тым яна могла быць калючай, сухой і балючай, а таксама белай, што на міфалагічным узроўні суадносіцца з уяўленнямі на іншасветныя,
магічныя рысы гэтага дрэва. Груша лічылася прыцягальнай як для боскіх істот, так і для дэманаў. На Беларусі расказваюць, што вобраз Божай Маці з'явіўся якраз на гэтым дрэве. На Віцебшчыне забарона сцякаць грушы матывавалася тым, што на ёй адпачывае прачыстая матка. У Польшчы алтар аднаго з касцёлаў размешчаны пад камлём грушы, на якой нібыта з'явілася Божая Маці. Палешукі лічылі, што на грушы знаходзяць дзяцей. У Балгарыі, калі ішла апрацоўка зямлі пад пасевы, грушы не ссякалі. Людзі верылі, што на дрэвах можна спакойна пакідаць калыскі з дзецьмі. Там іх не будуць турбаваць ліхія духі. Паважаныя дзеці, спадзяюся, вы напісалі дыктант добра. Зараз, калі ласка, звярніце ўвагу на экран. Перад вамі тэкст дыктанта. Правяраем не толькі арфаграфію, але і пунктуацыю. Спадзяюся, дыктант вы напісалі добра. Стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал. Дзякуй вам за ўвагу!